узначаліць парламент. І сёння у нас в гасцях старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў. Добрый дзень. Кандыдат дэпутаты і прадстаўніца моладзевага блоку, таксама кандыдатка ў дэпутаты Алана Ебры-Марыя. Добрый день. І так бы мовіць мы са старой гвардыі з дасведчаным палітыкам і з Алана, для якой гэтыя выбары сталі дэбютам, паспрабуем падзяліцца, даведаемся іх уражанні ад сёлетняй кампаніі. Зноў вас вітаю. На мінулым тыдні на Еўрарадыё скончыўся шэраг матэрыялаў, дзе журналісты Еўрарадыё, калектыў Еўрарадыё з усіх 110 акругоў абіраў сваіх кандыдатаў, як бы мы гэта назвалі парламент Мары. І так сталася, што вы абодва трапілі ў наш парламент Мары. Прыемна чуць. На гэта я пачаў з кампліментаў, але у тым жа матэрыяле мы рабілі рэальны прагноз, хто, на нашу думку, рэальна пройдзе. І, на жаль, ні вас, Рыгор, ні вас, Алана, у гэтым спісе няма. Мы гэта разумеем. Як вы самі лічыце? Чым будзеце займацца заўтра? Як заўтра пачнецца ваш дзень? Заўтра я планую пабыць на прэс-канферэнцыі кампаніі «Права выбара», дзе мы падвядзём вынікі арганізацыі назірання за выбарчай кампаніяй, не за выбарамі, мы не называем это выбарамі. Ну і ў мяне яшчэ ёсць шмат абавязкаў як старшыні партыі, іншых грамадскіх палітычных абавязкаў. Будзем працягваць працаваць, жыццё працягваецца. Але ты мяне, спадар Рыгор, якія шансы, по 10-бальнай сістэме, што ўсё ж такі вы станеце дэпутатам? Ну, давайте так, калі бы галасы, як мае быць, лічылі, калі бы выбары былі сапраўдныя, то шансы ў мяне былі вельмі высокія. Вельмі высокія. Але ж мы ведаем, дзе мы жывём. Мы жывём у Рэспубліцы Беларусь. Алана? Ну, я думаю, што інтэрв'ю, спадзяюся, скончыцца сёння, тому што ўжо сёння яшчэ 3. Вось. І заўтра я ўжо змогу спакойна рэфлексаваць кампанію з ребятамі, з моладзевым блокам. І, таксама буду паралельна шукаць працу, да. Але на працу ў парламенце вы не разлічваеце. Ну, я таксама разумею, як працуе гэта сістэма, і я думаю, што ўсё ж такі Макарына Кібак не проста так пайшла на другі тэрмін і за яе шмат з людзьмі, з якімі гутарыла, яны таксама яе падтрымліваюць, ёсць такія, таму і ўлада падтрымлівае. Я думаю, што ў ёй ёсць шансы, але вось у нас у альтэрнатыўных кандыдатаў амаль няма. Добра, вельмі цікавіць зараз пытанне хутчэй да спадара Рыгора, бо ўсё ж такі спадар Рыгор, вы такі дасведчаны палітык, для якога гэта не першая выбарчая кампанія. Цікавіць агульна ваше ўражанне ад кампаніі і ваша Аланы, але з вашага боку цікавіць, у чым, якія ёсць адрозненні гэтай кампаніі ад пазамінулых? Ведаеце, мы задоўга да пачатку выбарчай кампаніі ў партыі БНФ зрабілі такія высновы, прааналізаваўшы сітуацыю і развіццё палітычных падзей у Беларусі, што гэта выбарчая кампанія будзе праведзена па больш жорсткаму сцэнарыю з боку беларускіх уладаў. І, на жаль, нашы прагнозы спраўдзіліся, як мы бачым. У чым гэта жорсткасць заключаецца? Вось, калі параўнаць і мой асабісты ўдзел, і ўдзел партыі БНФ, ды і ўдзел усіх дэмакратычных кандыдатаў і апазіцыйных партый у гэтых выбарчых кампаніях па выбарах дэпутатаў палаты прадстаўнікоў і раней яшчэ Верхоўнага Савета, то вось гэта выбарчая кампанія адрозніваецца тым, што пры вылучэнні нашых сяброў у камісіі рознага ўзроўню былі больш жорсткія падыходы в адборы прэтэндэнтаў у камісіі, і людзей прайшло нашмат менш у камісіі ад нашых партыяў і ў тым ліку ад партыі БНФ. Былі больш жорсткія падыходы пры рэгістрацыі кандыдатаў у дэпутаты. І самае цікавае, чым эта кампанія адрозніваецца, што упершыню масава кандыдаты ў дэпутаты пазбаўлялись статусаў кандыдатаў. Раней такога масавага пазбаўлення статусу кандыдатаў не было, або зняццё з выбараў. І яшчэ я звярну вашу увагу на адну акалічнасць, што раней улады менш жорстка або у час выбарчай кампаніі не дазвалялі сабе звальнення людзей з працы, тых людзей, тых актывістаў, хто прымаў удзел у выбарчых кампаніях. Яны распраўлялись звычайна пасля выбарчых кампаніяў, калі ўжо наступала зацішша. А вось сёлета ўжо ёсць добры прыклад,
По Гомелю наш абласны кіраўнік Гомельскай абласной арганізацыі партыі БНФ Васіль Романаў, урач з 30-гадовым досведам, быў звольнены з працы ў кастрычніку месяцу, якраз у самы пачатак выбарчай кампаніі. Вось такога раней не было. Гэтыя жорсткія меры, як вы лічыце, аб чым гэта сведчыць, што сёлета не будзе зусім ніводнага незалежнага, ніводзін незалежны кандыдат не пройдзе ў парламент? Так, я прагназую, што хутчэй за ўсё не будзе ні аднаго незалежнага кандыдата. Чаму? Бо я так называю, што Александр Григорьевич зараз усё ў шакаладзе. І адносіны з Еўропай налажваюцца, па прыкладу Аўстрыі, па прыкладу іншых краінаў. І яму зараз неабходнасці мець апазіцыйнага кандыдата ў палаце прадстаўнікоў, мець сабе такі, вось, выбачайце за слова, гемарой, ну, напрыклад, у асобе Рыгора Кастусёва або вось нашай маладой дзяўчыны, навошта яму гэта? Лепш 4 гады спакойна быць прэзідэнтам, мець спакойны парламент, паслухмяны, які будзе выконваць любыя загады, які будзе прымаць і надалей непапулярныя законы для беларусаў, для беларускага народа, які зноўку пагадзіцца на павышэнне камунальных паслугаў, які зноўку пагадзіцца на павышэнне коштаў на прадукты харчавання, на бензін, на іншае паліва. Ну, што яму больш трэба? Усё, я кажу, з шакаладзе. Алана, як вы лічыце, ці ёсць все ж такі шансы ў незалежных кандыдатах аднаго ці два там прайсці ў гэтым годзе? Ну, я таксама не стаўлю, што хтосьці пройдзе. Спачатку мы размаўлялі, да, з ребятамі таксама аналізавалі і ўсё ж такі ставілі на тое, што ну, максімальна да, 1-2, але зараз ўжо напрыканцы кампаніі ўсё ж такі я думаю, што не, ніхто не пройдзе, да, больш жорсткія ўмовы. Ну, просто навошта? Ну, калі ўсе абставіны ёсць, у палаце і так будзе добра, з праўладнымі кандыдатамі не патрэбны хтосьці альтэрнатыўны. Добра, што тычыцца парушэнняў, можа, спадар Рыгор, вы пачнеце, ці былі ў гэтым годзе нейкія парушэнні, як они, ці адрозніваюцца не ад таго, што вы назіралі на мінулую кампанію? Як я ўжо сказаў раней, партыя БНФ актыўна працуе ў рамках кампаніі права выбара разам з іншымі палітычнымі арганізацыямі. Ну, напрыклад, па Менску мы рашэннем розных структураў партыі БНФ вылучылі каля 200 назіральнікаў. Я ўжо не кажу пра рэгіёны, пра іншыя гарады. І у іншых гарадах таксама вылучалі. І нашы назіральнікі працуюць і сёння разам з прадстаўнікамі іншых партыяў. І я думаю, што вы глядзелі інфармацыю на сайце права выбара. Там вельмі шырока прадастаўлены вынікі назірання. Я ведаю дакладна, што на ўчарашні дзень на раніцу было выяўлена 353 парушэнні беларускага заканадаўства. Пры цяперашнім беларускім заканадаўстве і то беларускія ўлады ідуць на парушэнні. Асабліва прыкра было назіраць, як на некаторых участках старшыні камісіяў, участковых камісіяў нават вызывалі супрацоўнікаў міліцыі і назіральнікаў супрацоўнікі міліцыі вазілі у лячэбныя установы на вызначэнне п'яныя яны ці не п'яныя, ці цвярозыя. І выяснілася, што чалавек цвярозы і незаконна быў пазбаўлены статусу назіральніка. І такіх фактаў было вельмі шмат. І вот я учора па гэтых выніках сустракаўся у рамках міжнародных назіральнікаў АБСЕ з прадстаўнікамі Еўропы у гатэлі «Хілтон». Даволі была такая змястоўная сустрэча. Я ўсе гэтыя факты, ну не ўсе, ну выбарачна многія факты дэпутатамі Еўрапейскага парламента, яны былі вельмі ўражаны. І самы цікавы выпадак, што адзін з назіральнікаў пасля размовы з назіральнікамі еўрапейскімі быў выдалены з участка. Вот гэта ўжо, як кажуць, ну ўсё. У ўладаў, як кажуць, паехаў дах. Я яго падабраць не магу. Алана, якія вы былі выпадкі на вашай акрузе выбарчай? Ну, я спачатку хацела не пра кругу сказаць. У нас быў выпадак, што муж адной з актывістак да, нашай кампаніі таксама удзельнічаў ад права выбара да, ад БНФ назіральнікам быў. Ну і зараз, але яго хацелі пазбавіць акрэдытацыі за тое, што ён якабы дапамог слаба жанчыне, якая слаба бачыць. І на самой справе там такога не было. Ну, тыпу, яны самі дапамаглі, ён прыкмеціў гэта, сказаў ім, і яны проста напісалі яму
эту паперку, што ўсё, ну тыпу гэта вы зрабілі, вы парушылі заканадаўства, і канешне гэта жудасна, ці паглядзець колькі парушэнняў зараз, колькі назіральнікаў не дапускаюць рэальна нармальна сашыць заяўкай, ім там мешаюць. На маёй акрузе яўка вышэй, чым была, але больш пакуль я з БХК стасавалася, але пакуль яны нічога такого акрамя яўкі не гаварылі. Самы яскравы выпадак, які быў падчас гэтай кампаніі, гэта ўсё ж такі ў Брэсце адбыўся на брэсцкай усходняй нумар 3 акрузе. Гэта калі на ўчастку нумар 37 дзяўчына, якая аказалася пазней, што гэта выхавацелька, не выхавацелька, а педагог-выхавацель, не педагог, псіхолог-выхавацель у дзіцячым садку, дзе працуе старшынёй, дырэктар якой з'яўляецца старшынёй на гэтым самым участку. Яна, нібыта, як кажа назіральнік, у ёй быў 100 папер, хаця афіцыйная версія, што у нёй быў толькі адзін лісточак. Это адзін з такіх яскравых прыкладаў. Ось, спадар Рыгор, хутчэй пытанне для вас, таму што не першая кампанія для вас. І заўсёды па размовам назіральніках, па размовам незалежных кандыдатаў, што фальсіфікацыя, калі яна ёсць, яна адбываецца, грубо кажучы, уже прапісваюць нейкія дадзеныя пазней, што ўжо няма такого ўбросу. А зараз нейкія з'явіліся ўбросы, нібыта, выпадкі. Гэта нейкія новыя механізмы, што гэта? Ёсць розныя механізмы, і каруселі, і ўкіды. Але то, што я заўважаў са свайго досведу, асабліва з минулай выбарчай кампаніі па выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў, это было ў 17 годзе, здаецца. Я што заўважаў? Там, дзе 18 пачатак. У 17 годзе. Там, дзе нашы назіральнікі дамагліся раздзельнага падліку галасоў са скрыняў асноўнага дня галасавання, выязнога галасавання і датэрміновага галасавання, то для сябе я што заўважыў? Там, дзе быў асобны падлік галасоў, у асноўны дзень галасавання звычайна Рыгор Кастусёў перамагаў. Але у скрынях датэрміновага галасавання ў мяне было заўсёды па нулях. У скрынях выязнога галасавання ў мяне было заўсёды па нулях. І уявіце, як выязная камісія, група выязной камісіі на працягу 2 гадзін можа забяспечыць галасаванне выязное 200 чалавек. Вот вы такое можете уявіць? За 120 хвілін 200 чалавек прайшло праз камісію. Нам такое цяжка уявіць. Да размовы мы павернемся пасля перапынку на выпуск навінаў. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай а 6 і ўвечары а 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу а 18, а «Петарду» а 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік «Астра 4А». Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся да нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. У Беларусі 17 лістапада праходзіць палітычная кампанія па фармаванні палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу. Участкі адкрыліся па ўсёй краіне 8, усяго іх 5381 і 46 за межамі краіны. Паводле афіцыйных звестак датэрмінова прагаласавалі амаль 36% выбарцаў. Па 40 у Магілёўскай і Гомельскай абласцях і найменш у Мінску 28,5. Паводле назіральнікаў з кампаніі «Права выбару» лічбы яўкі па датэрміновым галасаванні завышаны дзе ўдвая, а дзе ў 10. Акруговая камісія па Магілёўскай і Ленінскай акрузе нумар 84 вынесла афіцыйнае папярэджанне кандыдату ў дэпутаты Ігару Марзалюку. Дзейнага дэпутата папярэдзілі за выкарыстанне улётак і фота без выхадных звестак. Папярэджанне вынеслі напярэдадні асноўнага дня галасавання. Каб Марзалюк атрымаў 2 папярэджанні, яго б знялі з выбараў.
У сёлетняй палітычнай кампаніі удзельнічаюць і палітычныя зубры, і моладзь, якая робіць першыя крокі ў палітыцы. Сваімі ўражаннямі ў нашым эфіры проста цяпер дзеляцца кандыдаты ў дэпутаты, дасведчаныя апазіцыянеры і старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў і прадстаўніца нашумелага моладзевага блоку Алана Гебремарыям, для якой гэтыя выбары сталі дэбютам. Праз некалькі хвілінаў слухайце ў эфіры Еўрарадыё. Учора 18-й на плошчы Свабоды ў Мінску прайшла акцыя «Сустрэча вольных людзей». На гэтым тыдні яна праходзіла ўжо другі раз. Арганізатары грамадзянская кампанія «Еўрапейская Беларусь» і каманда Міколы Статкевіча. Учорашняя сустрэча адбылася ў межах пікета кандыдаткі ў дэпутаты Алены Талстой, якая вылучаецца ад партыі БНФ па паўднёва-заходняй акрузе нумар 99. Памёр лідар «Новай Расіі», які шкадаваў, што Беларусь ад'язджае на захад. Адбылося гэта ў ноч на 16 лістапада ў цягніку Тамбов, Москва. Лідар руху «Новая Расія», дырэктар Інстытута актуальнай эканомікі Мікіта Ісаеў памёр на 41-м годзе жыцця, магчыма, праблемы з сэрцам. У пятніцу палітык яшчэ выступаў у Тамбове. Ісаеў лічыў, што Беларусь апярэджвае Расію па ўзроўні жыцця і хутка сыдзе на захад. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё.фм. Зноў вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Нагадаем, што ў нас в гасцях два кандыдаты ў палату прадстаўнікоў, у дэпутаты палаты прадстаўнікоў. Гэта старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў і прадстаўніца моладзевага блоку Алана Гебремарыям. Мы скончылі размову пра магчымыя фальсіфікацыі, якія адбываюцца. Я ўзгадаў выпадак, які адбыўся ў Брэсце. Гэта спроба укіду бюлетэняў. І все ж таки хацелася пачуць ад вас, спадар Рыгор, вы не першы год у выбарах, так сказаць. Ці былі на вашу памяць такое, каб все ж таки спрабавалі кінуць бюлетэні? Здаецца, раней проста неяк впісвалі нейкія дадзеныя. На маёй памяці было усякае, і ўкіды былі, і каруселі былі. Але вось у мінулую выбарчую кампанію 2018 года па выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў у некаторых рэгіёнах я заўважыў ноу-хау беларускіх уладаў. Гэта выязное датэрміновае галасаванне. Разумееце? Выязное на дом да людзей выязджалі не ў дзень асноўнага галасавання, а выязджалі датэрмінова. І на адным з участкаў, от я тады ішоў па Шклоўскай акрузе, на адным з участкаў у асноўны дзень галасавання прагаласавала, ведаеце, колькі людзей? 3 чалавекі. 3 чалавекі. Все астатнія людзі прагаласавалі датэрмінова выязным або самі прыйшлі датэрмінова прагаласавалі на участку. Але паказнік яўкі у дзень галасавання склаў 97%. Як сёння ўжо жартавалі в інтэрнэце, што у датэрміновым галасаванні это паўдзельнічала больш людзей, больш беларусам, чым перапісы насельніцтва. Так. Так, Алана, пытанне для вас. Все ж таки для вас гэтыя выбары сталі дэбютам. Якія вашы ўражанні? Ці варта гэта было таго? Да, я думаю, што гэта было варта таго, каб удзельнічаць і траціць столькі часу. Па-першае, гэта добры досвед, калі хтосьці з нас, я ці хтосьці з моладзевага блоку вырашыць ісці далей у палітыку, а я як бы ведаю, што ў некаторых планы ёсць, то гэта, першы крок, так сказаць, імідж для сябе напрацавана ўжо. І реально такой кампаніі, якая атрымалася ў нас, яшчэ не было, каб моладзь аб'ядноўвалася на выбарах, ішла вось такой кааліцыі, рабіла гучныя акцыі, аб якіх пісалі амаль усе СМІ. Таксама назіранне нармальнае зрабіла за сваімі участкамі, да, і рабіла шмат цікавых штук, вела так соцсеткі, як мне здаецца, не вядуць реально прагрэсіўныя нашы партыі, якія даўно ўжо працуюць. Таму мне здаецца, што мы зрабілі добры крок. Мне самой спадабалася, гэта было цяжка, не спалі амаль кожны дзень, там бывала па 3-4 гадзіны, але
Круто, што шмат даведалася ў заканадаўстве таго, што не ведала раней, змагла пракачаць публічныя выступы, таксама пазнаёмілася шматлікімі палітыкамі, з якімі пагутарыла, даведалася новай інфы, і мне здаецца, што ўсе гэтыя стасункі і досвед і заканадаўчы, і палітычны, ён быў карысны. Ну, самае складанае, што было, все ж таки. Самае складанае хадзіць на інтэрв'ю. Не, на самой справе, да, шмат было так запросаў, заклікаў, і было складана усім адказваць. А самае складанае, напэўна, было думаю, што першы... Не, дэбаты. Все-таки дэбаты. Я думаю, што дэбаты. І першае, тому што гэта былі першыя мае дэбаты ў жыцці. У какойсьці быў досвед з ребят, у меня не было. І было складана падрыхтавацца так, каб як бы і добра зрабіць добры ўступ, і таксама пытанні падэбатаваць. Вось, ну, як бы атрымалася, як атрымалася, да, мне не супер спадабалася, але ну, нават пра пытанні, якія задавала, пісалі, ўсё ж такі як штосьці карыснае было. Окей, а ці былі нейкія там правакацыі ў ваш бок, ці здараліся нейкія канфліктныя сітуацыі з выбаршчыкамі ці не з выбаршчыкамі? Ну, былі з выбаршчыкамі, калі збіралі, ну, тады яны яшчэ не былі выбаршчыкі. Калі мы збіралі подпісы, былі канфліктныя сітуацыі, што людзі там бывалі, пагражалі, што там заб'юць, там крычалі астатнія, але, ну, такое, гэта, ну, як бы проста слова, але ўсё ж такі такая пасіўная агрэсія была. І был выпадак такой, што давераная асоба і памочніца Макаріна Кібак, яны прыйшлі на мой пікет каля Алмі, і вось пачалі там крычаць, што мы наркаманы, што мы там людзей там не зразумела куды вядзем, што мы ўсе не працуем. Мы ім сказалі, як бы, ну, зараз усе дэпутаты, кандыдаты ў дэпутаты ўзялі адпачынак, і што, як бы, калі вы ведаеце кагосьці, хто не ўзяў, ці распавядзіце нам. А яны такі, да, мы ведаем, шмат хто не ўзяў, і так, ну, і на сваю дэпутатку таксама яны, ну, намекалі, і мы такі, ну, тады давайте нам контакты, мы, як бы, пададзім скаргу, чаму мы не працуем, а яны працуюць. Ну, то бок там... Як яны самі гэта тлумачылі? Это была нібыта іх асабістая ініцыятыва ці ўсё? Яны не гаварылі. Яны, ну, я нават не магу сказаць дакладна, іх ініцыятыва ці не, але яны вельмі добра падрыхтаваны былі, чыталі інтэрв'ю, штосьці там, нейкія цытаты мы гаварылі з інтэрв'ю, крычалі, там спрачаліся, то бок нават праглядзелі наш сайт, маю біяграфію троху. І, ну, канешне, гэта было непрыемна, людзі пужаліся іх, таму што яны былі дзікімі, і, ну, самае страннае, што адна гэта памочніца, да, па РНПЦ, а іншая, яна працуе ў Чырвоным крыжы. І, як бы, вось такі паводзіны статусных асоб, незразумела, як такое мало быць, але, ну, вось такая у нас чорная палітыка. Алана, вось вы самі сказалі, што некаторыя ўжо ваши прадстаўнікі з моладзевага блоку, для іх гэта кампанія стане стартам для дальнейшай нейкай там палітычнай кар'еры. Самі што думаеце? Ці будзеце працягваць свой? Ну, меня все гітуюць працягваць. Даўно ўжо. Яшчэ да выбараў гаварылі, што трэба. Але я думаю, што не зараз. Ну, вось, я думаю, што я ўсё роўна застаюся ў грамадскім сектары, таму што, ну, адна з кіраўнічак з адзіночнымі беларускіх студэнтаў. Але я не думаю, што прям зараз я буду актыўна палітычным рукі. Але, можа быць, я зменю сваё меркаванне. Ну, ўсё ж такі хочацца і папрацаваць. Я ўжо сумую па працы. Нагадаю, для тых, хто не ведае, што Алана скончыла медычны па спецыяльнасці стаматолог. Да. Моладзевы блок вось на гэтай кампаніі заявіў пра сябе шэрагам яскравых акцый, пра якіх вы сказалі. А вось прадстаўнікі вось БНФ, наадварот, так, ну, правялі, так бы мовіць, кампанію па старынцы, класічна. Здаецца, нічога такого не было, прям такого яскравого. Ось вы, спадар Рыгор, як вы сачылі ўвогуле за акцыямі, якія праводзілі моладзевы блок? Конечно. Ну, не ўсё, конечно, ўсё было цяжка адсачыць, але штосьці бачыў. Як вам ваше ўражанне? Ну, для мяне мне прыемна, што ёсць моладзь, якая ўзяла на сябе вось эту нагрузку, эту цяжкую працу, удзел у выбарчай кампаніі, і я б хацеў ім пажадаць, каб гэты поспех яны змаглі развіць. Вось, на жаль, як бывае часта ў моладзі, што вот яны як зорка ўспыхнулі і заўтра ўжо загаслі. А сцяг незалежнасці, чырвона-белы сцяг, яго трэба трымаць пастаянна.
і ўдзень, і ўначы, і ўзімку, і ўзімку, і ўвесну, і ўлетку. Толькі хочу пажадаць ім поспеху. Пра нашу кампанію, ну, я скажу пра сваю асабістую кампанію. У мяне розныя былі выпадкі, розныя ёсць прыклады. Я трошку пабудаваў эту кампанію ўжо з досведу мінулых выбарчых кампаніяў па-іншаму. Мяне не было правакацый пры размовах з людзьмі, і я вам шчыра скажу, што я не імкнуўся ладзіць шмат сустрэчаў у школах або іншых установах. Бо з майго досведу часценька людзі успрымаюць гэтыя сустрэчы адмоўна, калі іх заставляюць, асабліва настаўнікаў, заставляючы сядзець увечары і сустракацца са мной. Эфектыўнасць такіх сустрэчаў вельмі, вельмі нізкая, таму мы найбольш скіравалі сваю працу ў сацыяльныя сеткі, у СМІ, розныя СМІ, і папяровыя, і электронныя. І хочу прыгадаць адзін такі цікавы выпадак, які адбыўся са мной. Яшчэ пры пачатку выбарчай кампаніі, на самым пачатку збору подпісаў, мае памочнікі, мае сябры заўважылі тое, што дзеючы дэпутат спадарня Сайганова яшчэ ў час збору подпісаў ужо распачала сустрэчы з выбаршчыкамі як кандыдат у дэпутаты. Это грубейшае парушэнне беларускага заканадаўства. На маю заяву ў акруговую камісію 25-й акругі, выбачайце, 95-й акругі, цікава адрэагавала гэта камісія. Камісія вынесла не папярэджанне, не зняла Сайганову, а ўзяла і вынесла папярэджанне мне. Дакладней, маёй ініцыятыўнай групе. Вось атрымалася ўсё наадварот. Былі яшчэ розныя выпадкі, і вось недавно я атрымаў зноўку папярэджанне ўжо кандыдату дэпутаты. Ну, одно папярэджанне ёсць, это была нагода зрабіць мне другое папярэджанне і зняць выбарчай кампаніі. Таму частенька прыходзілася і тут такую рабіць і асцярожную кампанію, каб дайсці выбарчую кампанію до конца. А ў мяне былі планы дайсці выбарчую кампанію до конца. Калі б я планаваў зняцца напярэдадні, або, ну, хацеў бы, як кажуць, дарвацца на зняццё, зразумела, што я б дзейнічаў больш агрэсіўна, але мне цікава ўсё ж такі, што мне напішуць беларускія ўлады, што мне напішыць 95-я камісія. Вось заўтра мы даведаемся. Ну, все ж танец, можа, все ж таки пераможаць. Ёсць жа такая цікавасць. Ну, давайте так, шанец заўсёды ёсць, але я бачу, як паводзіць ужо сябе выбарчая камісія 95, як яна шукала розныя нагоды, каб са мной расправіцца. Я бачу, што яны дзейнічаюць у іншым накірунку. Так, пытанне да Аланы яшчэ хуценька. Вы, Алана, вылучаліся не зборам подпісаў, вы вылучаліся ад беларускай сацыял-дэмакратычнай грамады. Да, так. Чалавек, які можа адрозніць беларускую сацыял-дэмакратычную грамаду ад проста БСДП грамада. Ён уже можа лічыцца палітолагам у Беларусі. І скажыце, кая ласка, гэта была выключна такая тэхнічная працэдура стаць чальцом гэтай партыі, ці ўсё ж такі будзеце неяк працягваць? Я думаю, што мы спачатку планавалі збіраць подпісы, мы іх збіралі, і максімальнае, што мы сабралі, мне здаецца, 700. Але калі ты робіш кампанію не адзін, а каманды, да, і ўсім трэба дапамагчы, ёсць сумесныя нейкія акцыі, там збор подпісаў і так далей, і мы адзін аднаму дапамагалі і рабілі кампанію онлайн, і цяжка было збіраць, канешне, кожны дзень яшчэ хадзіць, хтосьці яшчэ ты дапрацаваў, да, амаль. Тады я памятаю, што Мікіта, ну, ён таксама з БСДГ, і Краснакутскі, Мікіта Краснакутскі, і ён сказаў, што БСДГ падтрымлівае тое, што мы робім, ім падабаецца ідэя моладзевага блока, і калі нам патрэбна дапамога, яны гатовы падтрымаць нас без ніякіх умоў. Ну, і, канешне, мы разумелі, што па подпісам не заўсёды рэгіструюць, а апазіцыйных кандыдатаў рэальна проста вось так па подпісам зразаюць, таму БСДГ гэта добрая платформа, каб вось ўсё ж такі прайсці далей працаваць. І, в прынцыпе, я не магу сказаць зараз, наколькі я буду актыўны ў БСДГ, пакуль я не збіраюся сходзіць, але, ну, я спадзяюся, што мы знойдзем, як суаднесціся маё натхненне і там планы БСДГ, таму паглядзь. Рыгор, напрыканцу у нас мала часу засталося. Так. Вы падчас перапынку звярнулі ўвагу на такую цікавую тэму.
хто вылучаецца ў гэтым годзе ад уладаў, так бы мовіць. Хацеў бы растлумачыць гэту тэму. Вот я заўважыў, што у гэтую выбарчую кампанію вельмі актыўна працуе новае пакаленне або дзеці дзеючых беларускіх чыноўнікаў, якія з узростам паціхоньку сыходзяць на пенсіі. Ну, якія прыклады? Я магу правесці прыклады. Заўважце, па наследству перанята партыя ліберальных дэмакратаў. Сын забраў у бацькі лідарство партыі і хутчэй за ўсё і стане і дэпутатам. Пры тым, што з дэпутатаў старэйшы Гайдукевіч сыходзіць. Яшчэ ёсць прыклад яскравы. Страшнае пытанне, бо на мінулых выбарах 16 года ён не прайшоў, напрыклад. Ну, можа быць, ён будзе сенатарам. Але ў палаце ўжо другога Гайдукевіча не будзе. Ёсць яшчэ яскравы прыклад. Па адной з акругаў у горадзе Мінску балатуецца дачка Папкова Александра Андреевича, былога віцэ-прэм'ера, сенатара. Вось дачка таксама ідзе ў палітычнае жыццё. І калі добра паглядзець па спісках, то мы можам заўважыць і яшчэ такія прыклады яскравыя. Ну, як бачым, дзеткі бяруць паціхоньку уладу. Для чаго? Это прапрацоўка наступнага этапа перадачы і прэзідэнцкай улады па наследству. Цікавая думка. Ну, магчыма, сапраўды ёсць нешта такое, бо у нас, правда, былі спрэчкі ў рэдакцыі, калі мы рабілі гэтыя прагнозы Еўрарадыё. Вось я, напрыклад, асабіста не верую в тое, што пройдзе Гайдукевіч, хаця вось вся рэдакцыя астатняя вырашыла, што ўсё ж такі Гайдукевічу трэба аддаць. Ну, засталося мала часу. Заўтра ўбачым. Заўтра ўбачым. Добра, нам, на жаль, ужо час скончваць, таму шчырае дзякуй, што завіталі да нас сёння. Калі ласка. Які лёс чакае, так бы мовіць, вашу кампанію? Мы даведаемся ўжо ці сёння ўзвечару, ці